Добрый дзень. Год таму відэа хатні гародчык у Мінску пачыналася з таго, які ў нас від з акна. І сёння яно пачынаецца гэтаксама. А зараз глядзім, што вырошчвае мая жонка. Ось герань розных відаў. Бягонія тыгравая, хларафітум, шчупаковы хвост. О, хрызантэма прыжылася з той кветкі, што была падорана ажно 8 сакавіка. Так, далей, што у нас тут? Пятрушка. Алоэ сёлета няма, затое ёсць размарын. Ну і самае цікавае, гэта, канешне, гуркі. Які вялікі гурок, карнішон. Там звісае яшчэ, але адсюль не відаць. Ну вось збольшага ўсё. Дзякуй за ўвагу. Да пабачэння.